Юраськи на лбе гузак. Вялікі і такі балючы, што дакрануцца нельга. Прыйшоў Юраська са школы і ўсё адварачваецца. Хавае ад бабулі свой гузак. Чаго адварачвацца так? Бабуля ж усё роўна ўбачыць. Гора ты маё, ці вернешся ты хоць раз са школы, каб я за валер'янку не хапалася? Юраська хлюпаў носам. Што здарылася зноў? Строга спытала бабуля. Заглядзеўся па дарожжу і ўдрыў. Бабуля, божкуючы, накапала сабе валер'янкі. Заб'ешся ты калі-небудзь. Заб'юся. Супакоіў яе Юраська. Бабуля, божкуючы, накапала сабе лыжку валер'янкі. Юраська, зрабіўшы урокі, вышмыгнуў на вуліцу. Яго абступілі сябры і здзівіліся. Адкуль цябе гузак? У школе ж не было? А Юраська чамусь не ўспомніў пра дрэва, у якое нібыта спатыкнуўся лбом, а прыдумаў іншую байку. Да, на букве спатыкнуўся. Ну, спатыкнуўся так спатыкнуўся. Ім усё роўна пабеглі разам гуляць, забаўляцца. Калі надакучыла гуляць, Юраська сеў на лаўку, а побач прахадзіла аднакласніца Насця. Откуда ён у сябе? Юраська зморшчыў і махнуў рукой. Да так, напай. Кто? Да, хлопцы, ты их не ведаешь. А что вы цікава не поделили? Шапнуў Юраська. Вечарам, калі за сталом сабралася ўся сям'я, Юраська сказаў, быццам на балконе спатыкнуўся. Бабуля, учуўшы гэта, зноў пачала брацца за валер'янку. Глуз расце! А назаўтра ў школе Юраська паскардзіўся, быццам з суседняга двара хлопцы напалі, ледзь адбіўся, а сябры зарагаталі. Зусім гэтак Юраська заблытаўся з гэтым гузаком, а гузак жа з'явіўся вельмі проста. Шоўшы са школы, Юраська захацеў паласавацца спелым яблыкам у суседнім садзе. Паскараскаўся ён на дрэва, пацягнуўся рукой за самы спелы яблык і паляцеў уніз. Але ж каму пра гэта скажаш?